Палітык Мікола Статкевіч дома пасля інсульту за кратамі і амаль месяцу ў рэанімацыі. Што адбывалася з палітвязням за кратамі апошнія месяцы, калі ён адмовіўся пакінуць Беларусь і стаў сімвалам нязломнасці і ахвярнасці. Добрый дзень, гэта Пік Свабоды. Пра найважнейшыя падзеі тыдня. Тут Ганна Соусь. Абставіны вызвалення Міколы Статкевіча мы абмяркуем з палітычным аглядальнікам агенцтва «Позірк» Александром Класкоўскім, а таксама сябрай сям'і Статкевіча і Марына Адамович, рэдактаркай Аксанай Колб, яго паплечнікам Евгенам Вільскім і былым турэмным лекарам Васілём Завадскім. Таксама ў нашым эфіры як Коля Лукашенко вярнуў святло беларускія гарады, рада міра Трампа без Беларусі і палітычны аглядальнік Ігор Тышкевіч пра тое, чаму Кіеў абвастрае адносіны з Менскам. І зараз з намі на сувязі, як я ўжо сказала, палітычны аглядальнік інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александр Класкоўскі. Добрый дзень. Добрый дзень. Ну і мы пачнем з галоўнай навіны гэтага тыдня. Это вызваленне пасля інсульту за кратамі палітыка, палітвязня Міколы Статкевіча. Давайте паглядзім відео. Мікола Статкевіч выйшаў на волю ў Менску. Мікалай перанёс інсульт за кратамі. Зараз ён дома. Я не з'еду, мы разом зробім эту краіну нормальной и вольной. Мікола Статкевіч адмовіўся ад выдварэння з Беларусі, калі 11 верасня беларускія ўлады вызвалілі 52 зняволеных і вывезлі іх у Літву. Прага свабоды – гэта уласцівасць пэўнага працэнту людзей. Яна нікуды не знікне. У 2021 годзе яго асудзілі на 14 гадоў пазбаўлення волі. Мікалай Статкевіч – ветэран беларускай апазіцыі. Ён арганізаваў больш за 30 шматтысячных дэманстрацый у абарону незалежнасці і суверэнітэту Беларусі. Радзіма! Свабода! Лукашенко! Гэта вайна! Будем супрацьстаяць вайне! Вайне! Не! Неафіцыйны тэлеграм-канал Лукашэнкі паўпершага паведаміў, што Лукашенка, я цытую, ухваліў просьбу сваякоў асуджанага на 14 гадоў апазіцыянера Статкевіча адпусціць яго пасля хваробы. Прэсавая сакратарка Лукашэнкі Эйсманд назвала хваробу інфаркт галаўнога мозгу, тады як Марына Адамович гаворыць пра інсульт. І Эйсманд тады сказала, што, я зноў працытую, для пачатку хочу нагадаць, што рашэнне аб памілаванні Мікалая Статкевіча прэзідэнт прыняў ужо давно, але тады ехаць у райскі сад Статкевіч адмовіўся і вярнуўся ў турму. Такім чынам, спадар Александр, гаворыцца пра тое, што это прыняў рашэнне Александр Лукашенко, калі даведаўся пра цяжкі стан, пра хваробу Мікалая Статкевіча, каб яго накіравалі ў турму і пазней вызвалілі. Як вам падаецца, ці азначае, што хворага Мікалая Статкевіча Александр Лукашенко ўжо не баіцца, яго можна вызваліць? Ну, увогуле, брыдкае ўражанне пакідае вось гэты каментар прэсавай сакратаркі. Яна, канешне, свайго шэфа хацела паказаць вялікім гуманістам, але адразу ўзнікае некалькі пытанняў. Па-першае, выглядае на тое, што ў турме не наважваліся хутка аказаць дапамогу, павесці ў шпіталь Статкевіча, а перш за ўсё сігналізавалі наверх. І толькі калі Лукашенко аддаў загад яго ў шпіталь адвесці, толькі тады гэта было зроблена. Таму ўжо выклікае пытанне, наколькі своечасовая была дапамога. Па-другое, што ж гэта за сістэма, калі тыя ж медыкі, у турме ж таксама нейкія ёсць медыкі, яны думаюць не пра клятву Гіппакрата, а найперш пра тое, як адрэагуе высокі начальнік, паколькі Статкевіч гэта адзін з ягоных палітычных ворагаў, і ён, Лукашенко, у верасні тады казаў, што Статкевіч ужо стары, можа хутка і памрэ, дык там у турме маглі б гэта як і пэўны намёк успрыняць. Таму вось сама гэтая пенітэнцыярная так званая сістэма, якая даводзіць чалавека да смерці, як гэта было ў выпадку з мастаком Алесем Пушкіным, гэта жудаснае нейкае сярэднявечча. Гэта тое, што не можа быць у краіне еўрапейскай у 21 стагоддзі. Гэта першы момант. Другі момант, таксама, вось вы пытаецеся, што можа, не баіцца ўжо Лукашенко. Я думаю, ён баіцца іншае. Ён баіцца, што сарвецца ягоная вялікая ўгода, так званая, з Дональдам Трампам, што смерць Статкевіча, такога знакавага палітвязня,
была б вялікім скандалам і магла б перашкодзіць вось гэтаму працэсу, які спрыяе пэўнай легітымацыі Лукашэнкі. Вось такія матывы, я думаю, ім кіравалі, а не тое, што ён выявіў нейкі гуманізм. Гэта смеху варта. Ну, вот про тое, ці была своечасова аказаная медычная дапамога, ці не была, мы не можам ведаць. Напрыклад, Марыя Калеснікава у адным з інтэрв'ю расказвала, што на каля 18 гадзінаў у ШИЗа ляжала на падлозе, перш чым яе заўважылі і адвезлі у шпіталь хуткай дапамогі. Ну, цяпер мы некаторыя дэталі паціху атрымліваем з розных крыніцаў. У інтэрв'ю Марыны Адамовіч, новай газеце «Европа», стала вядома, што пасля адмовы Статкевіча пакідаць Беларусь у верасні мінулого году яго ізноў даставілі, як высветлілася, у горадскую калонію, дзе ён быў да верасня 25-го году. Яго і тапавалі з мешком на галаве і з плястыкавымі заціскачамі на руках. А апошнія месяцы Марына Адамовіч тройчы прыязджала ў горадскую калонію, накіроўвала звароты, аднак не атрымала ніякіх адказаў, ці там яе муж. А інфаркт галаўнога мозгу ў Мікалая здарыўся 21 студзеня і, як паведамляецца, яго ў той жа вечар павезлі ў Менск. І паводле Мікалая, ізноў Марына расказвае, што лекары зрабілі ў Менску ўсё магчымае, каб выратаваць яго жыццё, але 3 тыдні ён быў у рэанімацыі, кармленне было праз трубку. Пра тое, што азначае інсульт, інфаркт галаўнога мозгу за кратамі, я пагаварыла з былым начальнікам медслужбы дэпартаменту выканання пакаранняў МУС Васілём Завадскім. Цяпер ён праваабаронца, прадстаўнік арганізацыі «Лекары за праўду і справядлівасць». Давайте его паслухаем. Норматыўная база, законы, інструкцыі беларускія, у тым ліку, патрабуюць, каб медыцынскія работнікі пенітэнцыярнай сістэмы кіраваліся клінічнымі пратаколамі, якія распрацаваны Міністэрствам аховы здароўя. І што датычыць канкрэтна інсульту, то ёсць такія клінічныя пратаколы, і яны, дарэчы, зацверджаны адносна нядаўна, у 2024 годзе, абноўленыя, скажем так, у 2024 годзе, і там даволі падрабязна і дэтальна распісана ўсё. Ад першага этапа дыагностыкі, калі, напрыклад, такі хворы трапляецца ў поле зроку, ці фельчара, ці медыцынскай сястры, ці лекара, і далейшыя этапы. Так вось, згодна з гэтымі клінічнымі пратаколамі, такія хворыя мусяць неадкладна, як мага хутчэй, быць шпіталізаваныя ў адпаведныя профільныя медыцынскія установы, дзе могуць ім аказаць кваліфікаваную медыцынскую дапамогу. У дадзеным кантэксце важна падкрэсліць тое, што медыцынскія часці пенітэнцыярных устаноў, калоній, няма ніводнай пенітэнцыярнай установы, за выключэннем хіба той, што зараз у калодзішчах знаходзіцца, дзе ёсць магчымасці адэкватнай дыагностыкі лячэння хворых такого профілю. То бок яны павінны быць шпіталізаваныя ў тэрытарыяльныя медыцынскія установы Міністэрства аховы здароўя. Вельмі істотны, канешне, час дадзенага выпадку. В пенітэнцыярнай сістэме ёсць свая спецыфіка, звязаная з тым, што тут трэба, нават калі хутка трапіў да медыка такі хворы, такі пацыент, гэта выклікаць хуткую дапамогу, гэта каб яна хутка прыехала і гэтак далей. Разам з тым, канешне, лік ідзе, скажем так, на мінуты, але ўсё ж такі прамежак часу, які трэба прыняць першасныя эфектыўныя лекавыя мерапрыемствы, ён вылічваецца гадзінамі. У пратаколе напісана да 4,5 гадзін трэба першыя гэтыя дзеянні зрабіць. Это значыць дыагностыка, калі патрэбна там тромбалізіс, ці нават хірургічнае лячэнне. То бок гэта не хвіліны. І як бы калі ўсё правільна, нармальна зроблена, то за гэты час можна давесці хворага з пенітэнцыярнай установы ў грамадзянскі шпіталь. Ну, пытанне ў тым, як гэта зроблена, колькі эфектыўна гэта, канешне, у нас застаецца заўсёды. І суб'ектыўныя фактары, і аб'ектыўныя, ці ёсць медык у установе, ці камплектаваныя там штаты, ці ёсць якія перашкоды для аказання дапамогі. У дадзеным выпадку ёсць падставы меркаваць, што ён быў шпіталізаваны ў шпіталь грамадзянскі, і, то бок, як гэта хутка адбылося, канешне, мы не ведаем, але гэта такі, ну, скажу так, гэта добры знак, тое, што ён знаходзіўся ў гэтай рэанімацыі. У любым выпадку чалавек, які перанёс інсульт, калі нават атрымаў адэкватнае лячэнне, то далейшы этап вельмі адказны і вельмі істотны для аднаўлення, для далейшага лёсу чалавека, гэта медыка-сацыяльная рэабілітацыя.
І з гэтым таксама ёсць сур'ёзныя вельмі праблемы, пра якія мы заўсёды кажам, імкнемся данесці гэта ў тым ліку з дапамогай журналістаў, што ў гэтым сэнсе вельмі сур'ёзныя праблемы ёсць у пенітэнцыярнай сістэме, і гэта, канешне, тое, што трэба мяняць. То бок там проста няма каму рабіць гэтыя медыка-сацыяльныя мерапрыемствы. А яны мусяць быць зроблены, інакш гэта інулядызацыя і іншыя цяжкія наступствы. Васіль Завадскі кажа, што ён не можа ацэньваць стан Міколы Статкевіча, перспектывы аднаўлення, паколькі не мае лекарскай справы, не бачыць яго і не ведае, якім чынам і калі была аказаная медычная дапамога. З вамі Ганна Соус, гэта Пік Свабоды, мы ў жывым эфіры, калі ласка, ставце лайки, задавайце пытанні, пакідайце каментары, задавайце пытанні нашым экспертам, такім чынам нашу вельмі важную трансляцыю паглядзець як мага больш людзей. Спадар Александр, учора, прынамсі, вся моя стужка ў сацыяльных сетках была у фотах Міколы Статкевіча і Марыны Адамовіч. І некаторыя пісалі, што Мікола такім чынам перамог, дамогся вызвалення, дамогся вяртання дадому, бо ён быў супраць выдварэння і зрабіў гэты адчайны, вельмі ахвярны крок. Як вы мяркуеце, калі б не гэтая хвароба, ці вызвалілі б яго ўлады? Я думаю, што Лукашенко, калі б ён быў сапраўды такі гуманіст, то ён бы проста Статкевіча не вяртаў у турму. Паколькі вось тая ж Эйсмонт кажа, што памілавалі яго яшчэ паўгода таму. Тады навошта яго за краты зноў кінулі? Для гэтага не было ніякіх юрыдычных падстаў. То бок відавочна, што Лукашенко проста хацеў яму адпомсціць за гэты дзёрзкі, за гэты геройскі ўчынак. Таму наўрад ці тут ён бы адпусціў Статкевіча. Хаця застаецца нейкая імавернасць, што, магчыма, амерыканцы там недзе падчас закулісных перамоваў таксама наконт гэтага гаварылі. І тут вось здарылася гэта бяда, і Лукашенко вырашыў, што яму гэта на руку, таму што ён, так бы мовіць, без страты твару можа адпусціць Статкевіча дадому. Тут вось я слухаў спадара Завадскага, ён кажа, што кепская матэрыяльная база для лекавання ў турэмных гэтых установах, але сведчанні былых палітвязняў паказваюць, што там проста яшчэ і бяздушнае стаўленне. Там медыкі некаторыя, не ўсе, канешне, але некаторыя з іх, яны таксама выглядаюць нейкімі садыстамі. А калі і лечаць, то там аспірын ад усіх хваробаў. І плюс псіхалагічныя перажыванні, псіхалагічны ціск. Увогуле, Статкевіч жа, я яго даволі даўно ведаю як журналіст з 90-х гадоў, і ён заўжды казыраў сваім жалезным здароўем. Я памятаю той эпізод перад плошчай 2010 года, калі ён у адной калоніі з Некляевым, тагачасным кандыдатам у прэзідэнты, ішоў на плошчу, і тады невядомыя, двукосці невядомыя ў масках напалі, закідалі светлашумавымі гранатамі. Некляева, так бы мовіць, адразу вырубілі. Статкевіч таксама быў збіты, але, як ён тады казаў, што вось гены гэтыя шляхецкіх ваяроў яму дапамаглі, ён усё ж такі дайшоў да плошчы. Я ведаю, ён таксама казаў, што у турме ён рэгулярна займаўся фізкультурай. Ён казаў, што мне ніякіх снарадаў не трэба, толькі маё цела і падлога. Дык вось, калі такога чалавека ўжо давялі да інфаркту ці інсульту, тут дакладна яшчэ невядома, але ў кожным разе гэта, канешне, кепская сітуацыя, то якой нялюдскай павінна быць сістэма? То бок скрышылі і такое жалезнае здароўе. Там я яшчэ дадам, што Марына Адамовіч не мела магчымасці перадаць яму неабходныя лекі, штодзённыя лекі, якія ён мусіў прымаць, што таксама магло прывесці. Это мы зараз толькі так разважаем, што магло адбыцца. Мы не можам звязацца з самім Міколам Статкевічам, не можам пагаварыць з ім. І не толькі праз тое, што ў яго ёсць пэўныя праблемы з маўленнем, але і таму, што гэта небяспечна для Марыны Адамовіч, ягонай жонкі. Я прапаную паслухаць самога Міколу Статкевічу. Я таксама шмат разоў з ім рабіла інтэрв'ю. Адно з іх было восенню 2015 году, праз 2 месяцы пасля выхаду з турмы, пасля 5 гадоў зняволення. Давайте паслухаем фрагмент невялікі. Што такое грамадства?
Это як это тое самае, што все грамадзяне, ці як, што вы разумееце пад гэтым словам? Калі вы разумееце пад словом грамадства, гэта людзей з некай актыўнай грамадзянскай пазіцыі, то я думаю, што гэтымі людзьмі такія паводзіны не толькі мае. Тут зараз таксама па запрашэнню арганізацыі «Чалавек у бядзе» знаходзіцца ў празе Евген Васковіч, ёсць Мікалай Дзядок, ёсць Ігор Ліневіч і іншыя паводзіны ўсіх гэтых людзей, яны запатрабаваны. Таму што беларускае грамадства, яно зараз патрабуе прыкладаў годных паводзінаў людзей, якія займаюць выразна агрэсіўную палітычную патрыятычную пазіцыю. Нам такіх выпадкаў не стае. У нас шмат было супрацьлеглых выпадкаў на найноўшай гісторыі, калі людзі падымалі сцяг, вялі, казалі прыгожыя словы, а потым свальвалі, уцякалі, здраджвалі. Гэта будзе запатрабавана, бо на такіх прыкладах, найперш на прыкладах гэтых маладых людзей, якіх назваў, будуецца нацыя. Нацыя не бывае без таго, каб за яе нехта не змагаўся. Гэта фрагмент інтэрв'ю 16 лістапада 2015 году. Мікола Статкевіч быў у Празе. Спадар Александр, якія вы бачыце магчымасці для палітычнай, для грамадскай дзейнасці Міколы Статкевіча ў Беларусі, калі ён адновіцца? Дай Бог, каб ён найхутчэй аднавіўся, гэта найпершае пажаданне. Па-другое, сапраўды, ведаючы Міколу Статкевіча, цяжка ўявіць, што ён будзе проста там вайсковым пенсіянерам, будзе ціха сядзець, але тут і крыецца для яго небяспека, таму што нават тых палітвязняў, якія па вызваленні, па выхадзе з-за кратаў ніяк сябе не паводзілі ў палітычным плане, ніякай актыўнасці не выяўлялі, і то многіх выціскаюць за мяжу. Як вядома, там міліцыя, спецслужбы ціснуць і ўсяк падштурхоўваюць, кажуць, што калі ты не з'едзеш адсюль, то вернешся за краты. Ну а калі ўявіць сабе, што Мікола пачне нейкую дзейнасць палітычную ў Беларусі, тым болей ён ніколі ж не быў такім офісным апазіцыянерам, ён не захапляўся гэтымі адозвамі, рэзалюцыямі і гэтак далей. Ён сабе заваяваў славу такого вулічнага байца. Ён жа неаднойчы узначальваў, арганізоўваў і узначальваў шэсці. Я добра памятаю, напрыклад, марш свабоды 1999 года, там некалькі дзесяткаў тысяч чалавек, і яны, трэба сказаць, далі адпор сілавікам, калі тыя пачалі іх збіваць. Хвілін 40 трываў сапраўдны бой на мосце прад Свіслач тады. Таксама Статкевіч узначальваў так званыя дармаедскія пратэсты ў 2017 годзе. То бок ён чалавек дзеяння, чалавек вуліцы, чалавек такога актыўнага змагання. І, канешне, ў сённяшняй Беларусі, калі ён рызыкне нейкія акцыі зноў ладзіць, то, нягледзячы на ўсе гэтыя праблемы са здароўем, нягледзячы на памілаванне, я думаю, што яму можа пагражаць новы тэрмін. Новую эміграцыю ён таксама не хоча. Таму гэта нявызначаны момант такі, гэта, я думаю, будзе вялікай драмай гэтага чалавека, таму што ён сапраўды чалавек гераічнага складу, ён у пэўнай ступені нават, прабачце за такую метафору, ён сёння ўжо закладнік гэтага свайго рыцарскага вобразу. Таму для яго гэта будзе вялікае выпрабаванне і вялікі выклік, як далей будаваць сваё жыццё ва ўмовах дыктатуры. Ну, нават калі ён не зможа некаторы час рэалізоўваць сябе ва ўмовах дыктатуры, вы ўжо пачалі гаварыць пра ягоную постаць. Як вы яе ацэньваеце, для найноўшай гісторыі Беларусі, постаць гэтага чалавека? Па-першае, я б адзначыў, што Статкевіч прайшоў уласную унутраную эвалюцыю. Ён у многіх інтэрв'ю пра гэта расказваў. Ён жа быў звычайным савецкім афіцэрам, нават, здаецца, сакратаром камітэта камсамола, а потым ён па крысе прыйшоў да Беларусі, да беларушчыны, пачаў размаўляць на роднай мове. І ўрэшце, на пачатку 90-х, калі вось адбывалася перабудова, калі абвальваўся Савецкі Саюз, ён стаў ініцыятарам стварэння беларускага згуртавання вайскоўцаў. Гэта была фенаменальная з'ява, таму што у асяроддзі афіцэрства моцна
сядзелі ў мозгах такія менавіта савецкія стэрэатыпы, а ён і ягоныя паплечнікі выступалі за стварэнне нацыянальнай арміі, нацыянальнага войска. Яны на плошчы незалежнасці прынеслі сімвалічную клятву народу Беларусі. Гэта ўсё былі такія вельмі значныя падзеі для фармавання нацыянальнай самасвядомасці таго пакалення беларусаў. Так што Статкевіч, ён заўжды быў такім чалавекам, які не баяўся ісці супраць плыні. Нават калі яму казалі: Мікола, ды кінь ты з гэтымі маршамі, ўсё адно супраць лому няма прыёму, ён упарта ладзіў сваё і гэтым закладаўся падмурак тых падзей, якія ў прыватнасці адбыліся ў 2020 годзе. І, дарэчы, я нагадаю, што яго арыштавалі ў траўні 2020 года, калі ён ішоў на перадвыбарчы пікет Святланы Ціхановскай на пачатку кампаніі. Я думаю, што ўлады, сілавікі, яны разумелі, што вось гэты чалавек для іх небяспечны менавіта як арганізатар вулічных пратэстаў. І хоць гісторыя не цярпіць умоўнага ладу, але вось я прыкідваю, што калі б нейкім цудам яго пакінулі на волі, то ў жніўні 2020 года сюжэт пратэстаў мог бы быць іншым, таму што пры ўсёй масавасці ім не хапала менавіта арганізацыі, нейкай асэнсаванасці, мэты, тое, у чым быў моцны менавіта Статкевіч. І я думаю, што вось калі падсумоўваць ягоны вось гэты шматгадовы шлях свядомага і цвёрдага апазіцыянера, то можна сказаць, што ён ужо вось сваімі ўчынкамі заваяваў сабе месца ў пантэоне герояў будучай рэвалюцыі, як і Роман Бандарэнка, якога забілі вось гэтыя лукашэнкавы каты, як і іншыя змагары розных стагоддзяў. Так што Статкевіч ужо увайшоў у гісторыю вольнай незалежнай Беларусі. На фоне драматычнай сітуацыі цяперашняй, наколькі лагічнымі выглядаюць, наколькі пераканаўчымі выглядаюць заклікі да перамоваў з Лукашэнкам, каб вызваліць палітычных зняволеных, што сказаў бы сам Статкевіч, напрыклад, на гэта, як вы мяркуеце? Ну, за Статкевіча я гаварыць не наважваюся, але маё меркаванне такое. Я хачу падкрэсліць, што Статкевіч жа тады быў памілаваны разам з вялікай групай палітзняволеных. Вярнуўся ў Беларусь адзін ён. І тут, па-першае, я б не стаў кідаць камень у астатніх. Увогуле, гэта кепская манера, так бы мовіць, на гатункі дзяліць апазіцыянераў. Вось гэты нязломны, вось гэты памілаванне не падпісаў, а гэты здаўся, зламаўся, у яго не хапіла духу вось зрабіць як Статкевіч. Не трэба, таму што гэта ўсё ж такі унікальны чалавек, жалезны чалавек, у яго сапраўды вельмі неардынарная воля, высокія маральныя якасці, але не кожны можа быць такім жалезным чалавекам. І дзякуючы таму, што вось якраз Трамп і ягоная каманда пачала гэты перамоўны трэк, сотні людзей, у тым ліку і знакавых палітвязняў, апынуліся на волі, хай сабе ў эміграцыі, але яны могуць, па-першае, уздыхнуць свабодна, па-другое, працягваць нейкі рабіць унёсак у справу дэмакратычнай будучыні Беларусі. Таму мне здаецца, што зыходзячы з таго, што ўсё ж такі чалавечае жыццё – гэта галоўная каштоўнасць, варта не фетышызаваць вось гэтыя санкцыі, а разглядаць іх як працоўны інструмент. Камусьці падыход Трампа падабаецца, камусьці не, але факт тое, што ён працуе. 5 гадоў проста ціску да пераможнага канца, так бы мовіць, яны не прывялі да перамогі над рэжымам, да спынення рэпрэсій. І толькі калі санкцыі пачалі прымяняцца у перамовах, калі пачала працаваць такая палітыка Пугі і Перніка, вось тады мы ўбачылі плён. Так застаецца яшчэ нявырашанай задача спынення ці хаця б сцішэння вось гэтых рэпрэсіяў. Ну і Джон Коул, спецпрадстаўнік ЗША, на гэта пытанне адказвае, што мы яшчэ, маўляў, дойдзем. Хаця я не думаю, што амерыканцы так ужо будуць у гэтым плане старацца. Ім галоўнае перад Трампам выканаць заданне, вызваліць там 1000 з гакам
палітзняволеных. Але ў прынцыпе ёсць адпаведная стратэгія, ёсць дарожная мапа так званай абмежаванай эскалацыі. Я не буду тут яе разгортваць, падрабязна тлумачыць. Яна распрацавана шэрагам групай беларускіх экспертаў, там Артём Шрайбман і іншыя, і там няма таких опцый, як паўсці на каленях да Лукашэнкі. Там абумоўленая стратэгія, рэжым робіць пэўныя крокі, наўзамен нават санкцыі там недзе на 3-4 этапе, а на пачатку вяртання паслоў і гэтак далей. То бок гэта цалкам разумная стратэгія, якая не азначае, што Еўропа там ці беларускія дэмакратычныя сілы здраджваюць сваім прынцыпам. Мы ў жывым эфіры «Піку свабоды» падсумоўваем падзеі тыдня і працягваем абмяркоўваць сітуацыю з вяртаннем дадому Міколы Статкевіча пасля інсульту за кратамі. Я прапаную паслухаць былую рэдактарку незалежнага выдання «Новы час», яна сябра сям'і Міколы Статкевіча і Марыны Адамовіч, Аксану Колб. Аксана гаварыла з Міколам Статкевічам па тэлефоне, калі той знаходзіўся на мяжы 11 верасня 2025 году, і сёння яна змагла пагаварыць з Марынай Адамовіч. Па шчырасці, я не вельмі торгаю Марыну, ведаючы, якім яна зараз можа быць эмацыйным стане, і ведаючы, колькі людзей зараз яе торгаюць і хочуць нешта спытаць. Я проста напісала ёй тое, што мне хацелася напісаць у асабістае. Я папрасіла яе яшчэ раз, каб яна выбачылася перад Мікалаем за тую нашу размову з ім на мяжы. І, ў прынцыпе, пакуль што проста напісала, што я побач. І калі ёй штосьці будзе трэба, ці нават проста паразмаўляць, то я побач, і я заўсёды на сувязі. Але, яшчэ раз паўтаруся, я папрасіла ў яе, каб яна перадала Міколе мае прабачэнні, і яна сказала, што Мікола памятае тую размову. І я не ведаю, як бы я зараз зрабіла. Магчыма, б я б зрабіла тое самае, але ў той момант я думала толькі пра Марыну, ведаючы, які складаны ў ёй псіхалагічны, да і, ў прынцыпе, фізічны стан. І толькі гэты матыў быў галоўны, калі я фактычна ціснула на Міколу і казала, што калі ён зараз гэтага не зробіць, калі ён не перайдзе мяжу, то яны могуць і не пабачыцца. Так мне за гэта сорамна, так я прашу яго за гэта прабачэння, але не ведаю. Магчыма, паўтарыся ўсё, я б зрабіла тое самае. Што тычыцца Марыны, сёння я вельмі за яе шчаслівая. Гэта, проста цяжка нават уявіць, пра што гэтая жанчына прайшла, у прынцыпе, гэта 5 гадоў, а асабліва апошнія месяцы. Я не ведаю, колькі б я сабе не уяўляла, гэта проста немагчыма. Бо раней яна хаця б ведала, дзе Мікалай. Яна ведала, што ён глыбокім, яна магла перадаваць яму медычныя перадачы, магла раз на год перадаваць нейкую ежу, а пасля верасня яна ведала толькі адно, што ў яго няма цёплых рэчаў, у яго няма лекаў, у яго нічога няма, і яна не ведае, дзе ён. І гэта было, канечне, страшна. Яна спрабавала 1000 спосабаў даведацца, але нічога не атрымалася. І таму, я, правда, вельмі шчаслівая, і я ведаю, што яны ўсю ноч размаўлялі з Мікалаем, можа, не ўсю ноч, але вельмі доўга, і я разумею, колькі ім трэба было ўсяго адзін аднаму сказаць. Спадзяюся, што стан у Мікалая не вельмі цяжкі, па фота, ў прынцыпе, бачныя наступствы з гэтага інфаркту галаўнога мозга, але наколькі... Я думаю, што ён чалавек моцны, ён адновіцца, і упэўненая, што нават калі б ён зусім не мог размаўляць, яны з Марынай ўсё роўна размаўлялі ўсю ноч, бо яны размаўляюць сэрцамі сваімі. Гэта была сябра сям'і Статкевіча і Марыны Адамовіч, Аксана Колб. Спадар Александр, мне падаецца, варта гаварыць і пра Марыну, як пра сімвал жанчыны, якая чакае, якая верная. Мікола Статкевіч, я палічыла, як мінімум 7,5 гадоў правёў за кратамі. І все гэтыя гады яна была побач з ім, фактычна, сэрцамі, як кажа Аксана. Як бы вы пра такі сімвал, як Марына Адамовіч, сказалі?
Так, я таксама давно знаёмы з Марыяй Адамович, і я б сказаў так, што вось гэта гісторыя кахання, самаахвярнасці. Мы прывыклі там чытаць пра жонак дзекабрыстаў, глядзець нейкія іншыя там фільмы, а вось сапраўдныя героі, сапраўдныя гісторыі, сюжэты, якія вартыя стужак мастацкіх, яны з намі побач. І я думаю, што прыйдзе час, калі зменіцца сітуацыя ў Беларусі, будуць напісаныя кнігі, будуць знятыя добрыя фільмы, не тая прапагандысцкая халтура, якая робіцца цяпер на Беларусьфільме, а сапраўдныя таленавітыя фільмы. І вось гэта гісторыя Марыны і Міколы, я мяркую, будзе адным з такіх вельмі выразных і прыгожых сюжэтаў. Ну, я ведаю, што Марына, яна лекарка паводле прафесіі, дзіцячая лекарка, але тым не менш у працэсе рэабілітацыі, які ён будзе вот бліжэйшыя месяцы праходзіць, яна можа вялікую дапамогу зрабіць для яго. І мы чакаем, што да нас далучыцца паплечнік Міколы Статкевіч, і вот ён зараз з намі на сувязі, выканаўца абавязкаў старшыні народнай грамады Яўген Вільскі, які 11 верасня на мяжы размаўляў з палітыкам. І ён тады беспаспяхова спрабаваў пераканаць Міколу Статкевіча выехаць з Беларусі. Спадар Яўген, добры дзень. Добрый день. Што вам вядома пра стан Міколы Статкевіча, ці вы маглі нейкім чынам звязацца? Вітаю, шановне господарство. Розмовляць па-расейска буду. Мне так трохи легчэй, да? Прабачце, повторите пытанне. Ці вы змаглі звязацца і неяк перадаць нешта Міколу Статкевічу цяпер, учора, сёння? Да, была совесть у меня. Ну, связь была, но очень короткая, да, потому что человек, ну, вы понимаете, только вышел, да, и у него разрывается телефон, и что-то садится, и что-то с ним пытаться выяснять, ну, это такое, да, то есть надо человека уважать и понимать, что ему сейчас нужен, самое главное, ему сейчас нужен отдых. Ну, вы бачылі яго ў верасні, бачылі, як ён выглядае, і бачылі цяпер некалькі фота, якія Марына Адамович зрабіла. Маглі б вы параўнаць, наколькі змяніўся Мікола Статкевич? Сильные изменения, потому что, ну, наверное, все-таки инсульт, он как-то влияет, да, на внешний облик человека. В сентябре он был довольно бодрый, подтянутый, ну, конечно, усталый, но такой бодрый. Но сейчас, судя, я не знаю, в каком он сейчас стане, я с ним так не общался об его здоровье, да, но судя по фотографиям, конечно, ему эти месяцы хорошо ударили по здоровью. А что вы сказали, что б вы сказали Миколу Статкевичу? Что я ему сказал? Что вы ему сказали и что б вы ему сказали, когда у вас з'явится магчымасць поговорить с ним? Вопрос такой. Мы 5 лет его ждали, мы стучали во все колокола, мы прошли все инстанции, вплоть до того, что мы его подавали на Нобелевского лауреата. Ну, неужели у меня не будет тем поговорить с лидером нашей партии, которого мы уже столько лет ждем возвращения из тюрьмы? Там, ну, можно несколько дней разговаривать. Вот мы с Александром Класковским якраз говорили про, оценивали постать Миколы Статкевича, гэтага палітыка для найноўшай гісторыі Беларусі. Якая ваша оценка? Я не могу сейчас оценивать полностью, да, но Статкевича из истории Беларуси уже вычеркнуть невозможно. Он там уже вписан в историю, уже никуда оттуда из него не убрать. Спадар Яўген, дзякуй вам вялікі, што прыйшлі да нас у эфір. Мы будзем працягваць сачыць за станам здароўя Міколы Статкевіч, за тым, што з ім адбываецца. Дзякуй вялікі. Гэта быў паплечнік Міколы Статкевіча, выканаўца старшыні народнай грамады Яўген Вільскі. Дзякуй вам за запрашэнне.
Тут Ганна Соус, гэта выніковы пік свабоды, мы ў жывым эфіры, каментуйце, задавайце пытанні, калі гэта для вас бяспечна, ну такім чынам нашу трансляцыю зможа паглядзець як мага больш людзей. І з намі па-ранейшаму на сувязі палітычны аглядальнік інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александр Класкоўскі. Мы пагаворым пра іншыя, таксама вельмі важныя падзеі гэтага тыдня, і адна з іх тычыцца практычна кожнага чалавека ў Беларусі. Гэта нядаўняе часовае адключэнне святла ў беларускіх гарадах на загад Лукашэнкі. Потым адмена гэтага рашэння, потым ягоная рэпліка, маўляў, я і не загадваў, і што, аказваецца, сын Мікалай крытыкаваў яго за гэта. Давайте паглядзім відэо, як все адбывалася. Что-то на президента обрушилось. Я уже прохожу домой, малыш включает это. Ну зачем тебе, говорит, это? Я говорю, что надо было? Ну вот Украина, говорит, вот Беларусь. 2 дыры, говорит, в мире. Черт. Темнота. Лукашенко апраўдаўся за блэкаут у Менску. Гаворка пра эксперымент з адключэннем вулічнага асвятлення. Нават малыш, меркавана маецца на ўвазе малодшы сын Лукашэнкі Мікалай, папракнуў бацьку за пагружэнне ў цемру. Так они взяли свет, выключили поздно вечером, Минск погрузили во тьму. Зачем? Лукашенко нібыта забыў, што менавіта ён 3 лютага запатрабаваў зрабіць так, каб вулічнае асвятленне ўключалі 8 гадзін вечара замест 6, а выключалі о 7 гадзине раніцы. Чтобы электричество автоматически с искусственным вашим интеллектом отключалось в 7 часов утра. И загорался свет не в 6 часов вечера, а в 8. Чыноўнікі кінуліся выконваць, і ўжо 4 лютага Менск пагрузіўся ў цемру. Скаргаў было вельмі шмат. У Менгарвыканкаме сказалі, што акцыя была разавай. У выніку улады адкацілі эксперымент, прыслухаўшыся да людзей. Спадар Александр, ці сапраўды гэта Мікалай Лукашенко вярнуў святло па вечарах у беларускія гарады? І чаго насамрэч баіцца Александр Лукашенко, калі адмяняе свае ж рашэнні? Ну, тут у гэтым сюжэце я б некалькі момантаў адзначыў. Па-першае, Лукашенко заўжды выкручваецца. Ён ніколі не скажа, што так, я памыліўся, я зрабіў памылку, хібу нейкую дапусціў. Мы бачым, што хаця ёсць дакументальныя сведчанні, ёсць відэа, калі ён канкрэтна сказаў, калі уключаць і калі выключаць святло, ён потым усё гэта зваліў на чыноўнікаў, якія нібыта не так усё зразумелі. І гэта на кожнай нарадзе. Чалавек 30 гадоў мае ўсе вагары кіравання, і ён заўжды знаходзіць нейкіх стрэлачнікаў, хаця ўсім зразумела, што ягоная палітыка даводзіць да такіх кепскіх вынікаў. Ну, а ў гэтым выпадку, тут я яшчэ б адзначыў, ён жа калі расказваў, калі абураўся тым, што гарыць святло там і ў Астрашыцкім гарадку, і па ўсёй Мінскай вобласці, відавочна, што ў Астрашыцкім гарадку адна з яго рэзідэнцый, і ўсё ён гэта назіраў з акна свайго Мерседеса. Дык вось, гэта вобраз чалавека, які некалі казыраў, што ён народны прэзідэнт, але за 30 гадоў ён адарваўся ад народа, ён ужо не разумее простых людзей. Ён ездзіць і з-за гэтых вось цёмных шыбаў свайго браніраванага Мерседеса толькі назірае і ацэньвае рэчаіснасць. У ягоных палацах, думаю, на асвятленні не эканомяць, а тое, што простым людзям трэба у цемры там дзяцей з садка забіраць, торбы з ежай з крамы цягнуць, перабягаць праз неасветлены пераход, праз які снуюць машыны, і таксама кіроўцы лаяцца, бо нічога не бачуць. Ён ужо адарваўся ад гэтых праблем. Гэта адзін момант. Па-другое, чыноўнікі ж усё разумелі адразу, але ніхто не наважыўся запярэчыць. Яшчэ трэба сказаць, што і так дзёрзкасць выявілі, таму што Лукашенко казаў уключаць у Мінску святло, а 8 уключылі ў той дзень, 4 лютага, а 7. Гэта і так вяршыня, так бы мовіць, непаслушэнства была. Але насамрэч гэта кепска, хоць Лукашенко і казырае раз-пораз, што я там выслухоўваю розныя пункты погляду. Насамрэч ён усіх запалохаў гэтымі сваімі кайданкамі, гэтымі вечнымі пагрозамі, і чыноўнікі уважаюць за лепшае рабіць глупства, выконваць абсурдныя загады, чым пярэчыць. І ў той сітуацыі, на той нарадзе, вось урыўкі, з якой мы глядзелі, яны звалілі ўсё на фотаэлементы, якія нібыта кепска працуюць. І гэта такая трагікамічная сітуацыя, калі адзіным дазволеным апазіцыянерам у Беларусі аказаўся малодшы любімы сын Коля, які можа, там, як я зразумеў, на ноутбуку ці на планшеце паказаў
зняў спадарожнікавыя здымкі, дзе бачны гэтыя чорныя дзіркі Украіна і Беларусь. Дык вось, гэта змаганне супраць апазіцыі прывяло да таго, што ў сістэмы няма нармальнай зваротнай сувязі, бо калі б Коля не убачыў гэты здымак, калі б ён там у гэты час гуляў у хакей ці яшчэ нечым займаўся, то і ўвогуле не атрымаў бы сігнал правитель. Так што гэта сітуацыя вось з розных бакоў, я яе так падсвяціў, хоць мы кажам пра адсутнасць святла, яна паказвае ўсю хібнасць, усю такую недарэчнасць той сістэмы аднаасобнай улады, якую адбудаваў Лукашенко. Нездарма кажуць, што вось любая ўлада разбэшчвае, а абсалютная ўлада разбэшчвае абсалютна. Гэта калі коротко резюмовать. Господар Александр, я хотела вот такую деталь еще вас перепытать. Ну, и он же мог не рассказывать, что Коля ему показал. Ну, это не первый раз, когда он, вот мне сказал Коля, я зрабіў так, ці выпадкова, что он, калі мяне нейкія рашэнні, згадвае Мікалая. Ну, Колю ён любіць, відавочна, як часта малодшых дзяцей у сям'і асабліва пяшчотна любяць. І я думаю, не толькі ў бацькоўскіх гэтых пачуццях тут крыецца сітуацыя, а ў тым, што ён, Лукашенко старэйшы, магчыма, прыкідвае, што менавіта Коля можа стаць ягоным наступнікам, ягоным пераемнікам. Я думаю, што Лукашенко вось з зайздрасцю глядзіць на Аліева, на Азербайджан, там адбыўся гэты дынастычны пераход улады, і ён думае, а чым я горшы? Чаму? Таму што Лукашенко па сваёй натуры вельмі недаверлівы, вельмі падазроны, і неаднойчы ён нават публічна разважаў пра пераемніка і казаў, што вось нікога не бачу навокал, там адна рыса ў аднаго добрая, у другога нейкая іншая, а вось каб у сукупнасці такога няма. Таму я думаю, што тут яшчэ і прыцэл на вось гэта дынастычнае наследаванне ўлады. Але атрымаецца ці не, гэта вялікае пытанне, бо Масква сваімі сігналамі паказвае, што яна наважылася шчыльна, жорстка кантраляваць транзіт улады ў Беларусі. Вы згадалі прэзідэнта Азербайджана, ён якраз вот у гэты час знаходзіцца ў Злучаных Штатах, взяў удзел у першым паседжанні створанай прэзідэнтам Злучаных Штатаў Рады міру. Дональд Трамп заявил вот после первого паседжання, что от Азербайджан еще 8 краін унесли больше за 7 миллиардов долларов в бюджет Рады мира по сектору газа. А про белорусский удел, не удел белорусский, давайте послухаем аналитика «Свободы» Валера Карбалевича. Дональд Трамп запросил Александра Лукашенко, як і іншых кіраўнікоў краін-чальцоў гэтай арганізацыі ў Вашынгтон на першы саміт 19 лютага. А Лукашенко не поехал. Логика дзеянняў Лукашэнкі зразумелая. А тут, калі ўжо ляцець у Вашынгтон, то павінна быць поўная пэўнасць наконт таго, што адбудзецца сустрэча з Дональдам Трампам. Трэба было вырашаць шэраг іншых праблем, скажам, існуюць санкцыі адносна Лукашэнкі персанальныя, прынятыя Злучанымі Штатамі колькі гадоў таму. Праблема з палітвязнямі, калі ўжо ляціць у Злучаныя Штаты, то трэба вызваляць тую 1000 палітвязняў, пра якую казаў Дональд Трамп. І ўрэшце трэба ж некія грошы, некі ўнёсак уносіць. Трамп патрабуе настойліва ад краін-чальцоў. Вось. З усім гэтых прычын Лукашенко вырашыў не ляцець і адправіць туды міністра замежных спраў Максіма Рыжанкова. Але тут здарылася яшчэ адна неспадзяванка. Прагучаў грозны вокрык з Масквы, прычым з трох, што называецца, бакоў, і служба вонкавай разведкі, і ад міністэрства замежных спраў, ад 2 чалавек. І ўрэшце рэшт і Максім Рыжанкоў не паляцеў у Злучаныя Штаты, і ў выніку з гэтай гісторыі, з гэтага праекту пра ўдзелу Лукашэнкі ў Радзе міру, пакуль што нічога не атрымоўваецца, ніякіх дывідэнтаў Лукашенка не атрымаў, хутчэй наадварот, толькі праблемы.
Ну, такім чынам, першае паседжанне Рады міру прайшло без Александра Лукашэнкі. Ён спаслаўся на раней запланаваныя сустрэчы і без міністра замежных справаў Беларусі Максіма Рыжанкова. Ягонае ведомства патлумачыла, што дэлегацыі не далі візаў своечасова. Што насамрэч можа стаяць за неўдзелам Беларусі? Валер Карбалевич некаторыя чыннікі пералічыў, і гэтыя меркаванні, напэўна, таксама мелі месца, але я думаю, што галоўным сярод іх быў той чыннік, што Масква тузанула. Таму што сапраўды вось былі гэтыя сігналы, быў тэлефонны дыялог Лукашэнкі з Пуціным. Мы не ведаем зместу, але мы ведаем, што сам Пуцін не разагнаўся ўступаць у гэту новую ініцыятыву Трампа. І, магчыма, там прагучала, што вось наперад старэйшага брата, і ты туды, няма чого і табе туды лезці. Так што Лукашенко, я думаю, не атрымаў дазволу з Крамля, таму што Маскву напружвае, нервуе гэтая яго вось асобная аўтаномная гульня на амерыканскім трэку. Што ж тычыцца сітуацыі з Рыжанковым, то тут два варыянты. Або сапраўды там нейкія бюракратычныя узніклі праблемы, проста неразваротлівасць, магчыма, амерыканскіх чыноўнікаў мела месца, але наўрад ці, я думаю, я сам, калі у 2008 годзе Буш, тагачасны прэзідэнт, запрасіў на сустрэчу, гэта была сустрэча блогераў з недэмакратычных краін, дык мне за паўгадзіны аформілі візу, на заўтра я ўжо ляцеў у Вашынгтон. Таму, ну, правда, з таго часу Лукашенко дыпламатаў паразганяў, таму цяжэй цяпер. Але для гэтага выпадку, я думаю, што маглі б і аператыўна зрабіць. Таму ёсць яшчэ версія такая, што магчыма, Трамп такім чынам, калі ён даведаўся, што Лукашенко не ляціць, падаў сігнал незадаволенасці, што, маўляў, гэта быў персанальны запрашальнік, а тут пачаліся нейкія фінты, і ты пасылаеш там нейкага свайго падначаленага. Гэты нумар не пройдзе. Не выключана, што і так. У кожным разе, канешне, сітуацыя для Лукашэнкі непрыемная, бо так ён рваўся ў гэту Раду міру. Таму што у яго такі комплекс непаўнавартасці, комплекс нелегітымнасці, я б сказаў, пасля 20 года, і ён ніяк не можа перажыць, і ўсё вяртаецца да гэтых падзеяў. А тут раптам узнікла магчымасць вылезці з гэтага стану ізаляцыі і стаць рукапаціскальным, так бы мовіць, сярод лідараў шэрагу таких прыкметных краін свету. Я думаю, што ў кожным разе, хай сабе не было асабістай там сустрэчы, але паціснуць руку Трампу я мог. І тут застаецца толькі падкрэсліць, што вось той самы Аліеў, сябар Лукашэнкі, ён здолеў так, і не толькі Аліеў, там жа быў і лідар Казахстана, і лідар Арменіі, і лідар Узбекістана. Яны пры ўсім пры тым, што гэта постсавецкія краіны, здолелі вось так адбудаваць процівагі геапалітычныя маскоўскаму ўплыву, што яны дазволу у Пуціна не пытаюцца, каб ляцець на такія мерапрыемствы. Ну, а Лукашенко атрымаў тое, што атрымаў у выніку сваёй вось гэтай палітыкі. Гаспадар Александр, дзякуй вялікі за вашу экспертызу у піку свабоды. Дзякуй вялікі. Гэта быў палітычны аглядальнік інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александр Класкоўскі. 18 лютага прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі падпісаў указ аб ввядзенні персанальных санкцый супраць, я цытую, самаабвешчанага прэзідэнта Беларусі Александра Лукашэнкі за садзейнічанне Расіі ва ўзброенай агрэсіі супраць Украіны. Маюцца на ўвазе гэты працяг і разбудова інфраструктуры для размяшчэння ў Беларусі ракет сярэдняй далёкасці «Арэшніку». Гэта і разгортванне ў другой палове 25-го году сістэмы ретранслятараў для кіравання ударнымі дронамі, што павялічыла магчымасці расійскай арміі наносіць удары па Ўкраіне. Паводле Зеленскага, я працытую, Лукашенко ўжо даволі даўно абвеньвае суверэнітэт Беларусі на працяг асабістай улады. З намі на сувязі з Кіева украінскі палітычны аналітык Ігор Тышкевіч. Добры дзень. Добрый день. Гаспадар Ігор, ваша ацэнка гэтага кроку як з палітычнага, так і практычнага гледзяшча? Ну, з практычнага гэта не мае ніякага эфекту, таму што пералічаныя механізмы на дадзены момант не маюць глебы для прымянення супраць Лукашэнкі, таму што дзяржаўных узнагародаў няма, нерухомасці няма, бізнес не вядзецца. Калі коратка.
Калі казаць пра палітычны, то гэта менавіта палітычны крок альбо палітычны сігнал, і пэўнай мерай гэта адказ на досыць агрэсіўную рыторыку афіцыйна Менска апошнія гады, адказ у нечым на той ж сам праверку боездольнасці і адказ на мілітарысцкую рыторыку. Фактычна вот тое, што маю. І з палітычнага гледзяшча гэта спроба Украіны падвысіць стаўкі, што я не выключаю, можа быць праяваю алгарытма, які ў свой час выкарыстала Польша для стварэння перамоўнага трэку з атачэннем Лукашэнкі. Я маю на ўвазе, што Польша таксама свайго часу падвышала стаўкі, але праз закрыццё межаў. Украіна падвышае стаўкі праз санкцыі супраць Лукашэнкі. Падвышае стаўкі дзеля таго, каб пачаць нейкі перамоўны трэк на роўных умовах? Ну, на сваіх умовах, каб распачаць свой уласны перамоўны трэк. Альбо падрыхтавацца да пэўнага перамоўнага трэка, таму што у выпадку замарозкі вайны в Украіне, калі пагадненне будзе блізкае да таго, каб быць дасягнутым, то тэма гандлёвых адносінаў, тэма межы, яна ўсё адно будзе абмяркоўвацца. Адна справа, калі ты да гэтага гатовы, ты маеш нейкія свае патрабаванні, другая справа, калі табе гэтую тэму навязваюць звонку і ты не маеш сваіх стартавых пазіцый. Другі складнік – гэта амерыканскі трэк. Давайте берем інші наступныя крокі, нават улічваць не будзем, берем нават толькі калійныя угнаенні. Калійны угнаенні – гэта такая штука, якая транспартуецца чыгункай і праз парты. І, адпаведна, мы маем сёння актыўны польскі трэк, але там розная шырыня каліі. Мы маем сёння пачатак трэка з Літоўскай рэспублікай, частка якога ёсць у тым ліку і выезд офіса Святланы Ціхановскай з Літвы і абмеркаванне літоўскімі палітыкамі, магчымасць зноў доступа беларускай калійкі, в плане транзитных потоков белорусской коллеги до портов у Латвии. Але застаецца еще Украина. И тут пытанне такое, что одна справа, калі Злучаныя Штаты Америки настойліва рэкамендуюць адкрыць такі транзит, и Украина не мае стартовой позиции. Другая справа, калі, по прикладу Польши, например, Украина мае некие свои абмежаванні альбо свои додатковые патрабаванні да гэтага процессу. Украінскі дыпламат, грамадскі дзеяч Вадзім Трухан у інтэрв'ю «Свабодзе» сказаў, што санкцыі супраць Лукашэнкі падпарадкаваны дзвюм палітычным мэтам. Першая мэта – паказаць амерыканскім партнерам, што украінскі бок не згодны з тым, што яны спрабуюць нейкім чынам легітымізаваць Лукашэнку. І другая мэта, паводле Трухана, Владзімір Зяленскі такім чынам спрабуе перадухіліць рэалізацыю ініцыятывы Пуціна аб правядзенні мірных перамоваў у Менску. Ці вы згодныя з такімі тлумачэннямі? Давайте так. По мирных перамовах у Менску гэта я могу пагадзіцца, потому что Украина катэгарычна супраць выкарыстання беларускай пляцоўкі. Вось, по першым пункце некі сігнал амерыканцам, што Украина не згодная з амерыканскім трэкам на беларускім накірунку. Прашу прабачэння, на жаль, сёння амерыканцы выкручваюць рукі Украіне па больш ключоваму трэку. Гэта контуры мірнага працэса, гэта мадальнасць абмеркаванні пытанняў, якім чынам замарозіць вайну, расійска-украінскую вайну. Вот у гэтым указе 17 абмежаванняў, якія введзеныя супраць Александра Лукашэнкі, і паводле вас практычнага прымянення яны цяпер не маюць. А ўсё ж, якія з іх ён можа хаця б неяк адчуць? Глядзіце, все гэтыя абмежаванні могуць быць прымяняцца альбо да фізічнай асобы, або да кампаній, дзе канчатковым бенефіцыарам, гэта альбо ўласнік, альбо трымальнік нейкай выгады з'яўляецца гэтая фізічная асоба. Таму гэтыя санкцыі могуць быць задзейнічаны, могуць быць эфектыўныя у выпадку некага аднаўлення эканамічных ці іншых кантактаў між Кіевам і Масквой, і спробы ўвесці у двухбаковы гандаль тое, што называецца кашалькамі Лукашэнкі. І гэта азначае фірмы, якія завязаны на Лукашэнку ці яго бліжэйшае атачэнне. Гэта дзве умовы, пры якіх нейкі механізм з іх будуць працаваць. Таму што калі мы гаворым пра дзяржаўныя прадпрыемствы, прэзідэнт дзяржавы альбо чалавек, які называецца прэзідэнтам дзяржавы, не ёсць канечным бенефіцыарам гэтага прадпрыемства. Вот сустрэча Зеленскага з Ціхановскай у Вільні не так давно адбылася, яе запрасілі ў Кіев, рыхтуецца візіт паводле розных крыніцаў. Цяпер персанальныя санкцыі супраць Лукашэнкі. Ці можна казаць, што
адбылася сур'ёзная змена ўкраінскай палітыкі адносна афіцыйнага Менску, і ці яна звязаная са зменай кіраўніка офісу прэзідэнта Украіны Буданаў замест Ярмака, ці ўсё ж справа не ў персаналіях? Сказаць, што быліся там некія кардынальныя змены, я б не браўся. Таму што кардынальныя змены бываюць тады, калі ёсць, скажем так, зразумелы алгарытм дзеянняў датычна той ці іншай дзяржавы. Менавіта таму і сустрэча з Ціханаўскай, і санкцыі адносна Лукашэнкі. Магчыма, будуць яшчэ некалькі дастаткова рэзкіх заяваў. Яшчэ раз, гэта на дадзеным этапе, гэта хутчэй тактычныя крокі, якія звязаныя з, яшчэ раз, магчымым з'яўленнем асобнага перамоўнага трэку між Менскам і Кіевам. На момант запісу нашага інтэрв'ю няма выразнай рэакцыі афіцыйнага Менску на персанальныя санкцыі ўкраіны супраць Лукашэнкі. Якой яна можа быць, публічная, непублічная, з улікам магчымай чаканай замарозкі вайны Расіі супраць Украіны? А зараз сігнал пасланы, адпаведна, якія могуць быць адказы? Беларуская прапаганда, крышку павые і ўсё. Важна, што гэта персанальныя санкцыі, не санкцыі супраць Беларусі. Падкрэсліваецца, што Украіна аддзяляе асобу Лукашэнкі ад краіны, ад беларускага грамадства. Наколькі гэта ўсё ж істотны сігнал для беларусаў і для афіцыйнага Менску? Слухайце, сігнал для беларусаў у сувязі з чым? Тое, што персанальныя санкцыі Лукашэнку, а не ўсёй Беларусі. Яшчэ раз, гэта пацверджанне пазіцыі дзяржавы, раз. А другое, гэта пэўны палітычны сігнал о знешнепалітычным полі. А наколькі гэта сігнал шараговым беларусу, я не магу залезці ў галаву кожнаму шараговому беларусу, каб сказаць, хто як успрыняў гэты сігнал. Таму што успрыняццё любой падзеі, якая адбываецца навокал, залежыць ад таго, як думае чалавек, ад таго, які у яго перакананне, рэшт ад таго, які ў яго настрой. Грубо говорячы, адзін радуецца таму, што снег падае, другі не. Другі плача. Спадар Ігар, дзякуй вялікі за вашу экспертызу, дзякуй за то, што прыходзіце ў эфір Піку Свабоды. Дзякуй вам. Гэта быў палітычны аглядальнік з Украіны Ігар Тышкевіч. Мы падсумоўвалі найважнейшыя падзеі гэтага тыдня, і на гэтым я, Ганна Соуся, развітваюся з вами. Мы працягваем сачыць за Міколам Статкевічам. Мы будзем аператыўна паведамляць вам на ўсіх платформах Радыё Свабода пра ягоны стан, пра ягоныя пляны. Заставайцеся са свабодай і ў бяспецы.